Я Алесь Сабалеўскі, і сёння мы будзем трансляваць падзеі ў Магілёве. Сёння быў заяўлены марш вольнай новай Беларусі, такі марш за свабоду. Вось, і за спіной мяне наш будынак аблвыканкама Магілёўскага. Ужо сабралось досыць шмат людзей, ну, как шмат, адносна шмат, но некалькі соцень. Зараз я пераключу камеру, і мы падыдзем. Падыдзем бліжэй, бо тут ужо былі міліцыянты, падыходзілі. Пашукаем зараз, хто тут, ну, хто-небудзь, які-небудзь з арганізатараў. Так, ну, як бачыце, міліцыянты проста сталі ўздоўж дарогі. Людзей пакуль не шмат. Ну, у параўнанні з мінулымі выходнымі, калі была вельмі такі, ну, вельмі масавы такі быў мітынг і шэсце, калі сабралось каля 10 тысяч, а па некаторым звесткам і больш людзей. Так, тут ужо нейкі інцыдэнт. Міліцыя падыходзіць. Так, сябры, напішыце, як чутна мяне і як якасць карцінкі, бо я правяраў інтэрнэт, быццам бы нармальны. Так, міліцыя хоча адцісніць людзей. Я сюда пришел сам. Скажите, вы ответите за людей, которые здесь находятся? Владимир Иванович, а к вам милиция уже подходила? Ну, я сам подходил. Все объяснил, что их время уже давно ушло. И 9-13 августа им никто не простит. Поэтому пусть будут людьми. Дзякую. Гэта быў каментар Уладзіміра Шанцава, лідара АГП Магілёўскай вобласці і даверанай асобы Святланы Ціханоўскай. Так, ну, як бачым, міліцыя налаштавана вельмі Что делать? Ой, так, бачыце. Короче, пойдем с охраной. Ну, як бачыце, там людзі сабраліся і на другім баку праспекта. Валадар, што можаце сказаць вось па гэтым падзеям, што міліцыя адцісняе людзей? Ну, рэжым адпачыў, і зараз ён. Ну, вымушаны нешта рабіць, таму што з'явіўся суб'ект у выглядзе Каардынацыйнай рады. Ёсць вораг унутраны, і трэба бряцаць зброяй і мышцамі, каб людзей напалохаць. Таму тут усё лагічна, ну, толькі гэта ўсё бессэнсоўна. Народ ужо не той, не той, яны памыляюцца. Яны самі не тыя. Глядзіце, не ўсе твары хаваюць нават. Значит, хутчэй за ўсё, іх установка на такі мірны шлях нас выціскання. Яны просто адбіраюць у нас плошчу. Дзякуй. Гэта быў Валадар Цурпанаў, адзін з такіх лідараў, скажем, такого грамадскага руху Магілёва. Уважаемые граждане, повторяю, требую освободить площадь. Ваше мероприятие не санкционированное. Вы нарушаете закон о массовых мероприятиях Республики Беларусь. Повторяю, ответственно поступает по статье 23.4 Кодекса о правонарушениях. А когда вы Пошли, а пойдем, пойдем. Понятное дело, за что-то. А я просто стою. За что меня трогают? Без Так, жанчына нейкая села просто. Так, людзі перабягаюць з іншага боку. Где вы ходите, уважаемые? Что вы устраиваете, а? Так, милиция отступила. Ой. Милиция с народом! Милиция с народом! Милиция с народом! Смотрите, Лебединое озеро станцует. Да, сапраўды падобна на Лебединое озеро. Милиция с народом! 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 Так, ну вось тут людзі здымаюць усіх, так называемые блогеры. Так, ну, як бачым, гэта яшчэ не ўсе людзі перабраліся з другога боку. Там людзі ўсе падыходзяць, я так бачу. Идемте сюда, не бойтесь, все остановятся. Чего стоит? Помощь нужна, могилевчане. Волосы положили. Добра, я яшчэ раз нагадаю, я Алесь Сабалеўскі і вяду трансляцыю з Магілёва, з плошчы Леніна, насупраць аблвыканкама. Ну ладно, у вас было, там ці у того здорового. Так ладно, ну як бы, ну дзіця, ну вот. Якое дзіця? Ну дзіця! У мяне ўнучка крышачку маладзей за яго. Ну, Што будзе добра? Валадар Цырпанаў зрабіў такую заўвагу, што вось такое ачапленне сабралі з міліцыянтаў. Цалкам верагодна, што ну, гэта ўвогуле, напэўна, курсанты школы міліцыі, бо іх пагоны ўвогуле чыстыя. Вось, як бачым, тут ёсць старшына, сержанты, прапаршчыкі. То бок, ну, яўна гэта пакуль што такая падраздзяленне нейкае, напэўна, нашай магілёўскай школы міліцыі. Вось. Цалкам верагодна, што пасяленне будзе. Ну все хорошо, чтобы видно было. Да, можаце пракаментаваць, што адбываецца? Это отбывается насилие над народом. Режим пал. Он должен стать перед судом. А милиция наша доблестная должна перейти на сторону на народу. Они давали присягу защищать народ, не унижать, не обижать. Граждане милиционеры, я вас прошу, соблюдайте свою присягу и свой моральный кодекс чести офицеров, рядовых и солдат милиции. Дзякую. Ну, вось быў такі зварот у бок міліцыянтаў. Добры дзень. А мы ў прамым эфіры. Можаце даць каментар, вось, чаму вы тут і не баіцеся вось Я гэтых? против насилия над своим народом. И за, чтобы нам не лгали, не обманывали людей. В общем, надо менять что-то, потому что так дальше жить нельзя. Покалечили наше будущее, молодежь, и испоганили людей. А не баіцеся, што вас вось затрымаюць, на суткі дадуць или штраф? Нет, я не боюсь. Если все станут бояться, то мы ничего не изменим. А так быть не должно, как сейчас. Я так считаю. Дзякуй вам вялікі. Людзі разварочваюць такі вялікі наш сцяг. Ну, ужо, напэўна, я б сказаў, што ўжо тысяча ці дзве недзе сабралась. А можешь позвонить Юрьевичу? Он мне что-то позвонил, а я просто с этого телефона зараз стримлю, что он хотел. Стяг я не купила, 2020 год. Тоже нигде не знойдзеш. А можаце даць каментар? Вось чаму вы прынеслі... Ясна. Чаму прынеслі Канстытуцыю? Я лічу, таму прынесла Канстытуцыю, што Канстытуцыя вышэй усякіх пастаноў і вышэй нават законаў. Гэта самы першасны, самы асноўны закон, які дае людзям права выказваць свае меркаванні, свабоду слова. Дзякую. Адбыліся гэтыя перамены. Ой, не так Сябры, я яшчэ раз нагадаю, я Алесь Сабалеўскі, і я вяду трансляцыю зараз на YouTube канал інтэрнэт-выдання 6 ТВ Бай з Магілёва, з плошчы Леніна. Тут вось, як бачыце, сабралась вельмі шмат людзей. Сёння быў заяўлены агульнанацыянальны марш вольных людзей, там, да, неяк так ён называўся. І, як бачым, магілёўцы таксама гэта падтрымалі. Пакуль што, можа быць, не так актыўна, як у мінулыя выходныя, але досыць ўжо найшло людзей, і яны ўсё яшчэ падцягваюцца. Вось, міліцыя спрабавала іх выцесніць з плошчы Леніна, але ім на дапамогу перайшлі людзі з другога боку дарогі, і пакуль што міліцыя адступіла. Ну, некалькі соцень я бачу ўжо на другім баку праспекта. Актыўна пачалі падтрымліваць магілёўцаў машыны, сігналяць. Ну і таксама, напэўна, каля ўжо 2000, ну, можа, трохі меней, на гэтым баку дарогі, непасрэдна на плошчы Леніна. Зноў вось, як бачым, ёсць самыя розныя ўзросты. І сем'ямі людзі прыходзяць, з дзецьмі, і вельмі такія людзі сталага веку. Міліцыянты выстраіліся ў такі ланцуг. З гэтага боку не пускаюць людзей. А самообразовываться никогда не поздно. В любом возрасте. Ну што ж, пакуль утварылась такое процістаянне, ціхае ў нейкім сэнсе. Мы будзем глядзець, як будуць разгортвацца падзеі. Ну, звычайна, ўжо такія Для Магілёва гучаць мелодыі пра тое, што сцены мусяць рухнуць. Ну, пакуль што, ось, як бачым, такая сцяна аддзяляе людзей ад дома ўлады, ад дома саветаў, як гэта раней называлось, зараз гэта будынак аблвыканкама. Ну і тут таксама яшчэ і савет дэпутатаў розных узроўняў знаходзіцца. Вы можаце зараз назіраць. Я ўжо расказваў на мінулых стрымах, што вось гэта будынак, які вы бачыце, гэта былы будынак НКВД, які быў пабудаваны да вайны і актыўна выкарыстоўваўся менавіта гэтым, скажем так, органам. І там вот у двары нават ёсць турма. Зараз гэта Беларуска-расійскі універсітэт, а ў будынку турмы бібліятэка. Вось людзі ўсё яшчэ падыходзяць. Вось, ну, вот такія маленькія беларусы падтрымліваюць сваіх бацькоў. Ну, я яшчэ нагадаю, што гэты будынак, вялікі такі дом саветаў, быў пабудаваны таксама да вайны і з улікам таго, што Магілёў хацелі зрабіць сталіцай Беларусі, і калі мяжа праходзіла пад Мінскам, і улады таго часу не хацелі, каб сталіца знаходзілась паблізу да мяжы. Вось, таму яго і будавалі вось з такім прыцэлам, што Магілёў будзе сталіцай. Але ж, ну, пасля адбыліся ўжо ўсім вядомыя падзеі, і гэты будынак проста пакінулі як дом саветаў. Ну, а зараз ён выкарыстоўваецца як будынак аблвыканкама. Ну, хачу сказаць, што тут быў вялікі мітынг, які арганізавалі ўлады, і таксама на ім было, ну, я так думаю, каля 5000 чалавек. Але, ну, вы ведаеце, як такія мітынгі адбываюцца. І на гэты мітынг якраз к людзям выйшаў і старшыня аблвыканкаму, і іншыя прадстаўнікі ўлады, але вось на такія мітынгі людзей, якія збіраюцца, ну, як сказаць, альтэрнатыўныя, для людзей, якія проста хочуць абараніць свой голас, патрабаваць, каб не было гвалта, да такіх людзей пакуль ні разу прадстаўнікі ўлады Магілёва не выйшлі, хоць і абяцалі. Так, сцяг пакуль згортваюць. А скажыце, мы ў прамым эфіры 6 ТВ Бай. А чаму вы вырашылі згарнуць сцяг? Ну, Потому что это наша обязанность. Обязанность наша. Ну, а пойдзеце ў іншае месца куды-небудзь? Я еще не в курсе. Пойдем. В любом случае. Ладна, дзякуй. Ну, людзі паказалі, што яны, у прынцыпе. Добра. Што, ну, яны заявілі сваю пазіцыю і вырашылі пакуль што ну, не працягваць вось такую сваю дэманстрацыю сцягоў, бо, у прынцыпе, людзей пакуль што хапае. Так, ну давайце мы яшчэ запытаем Уладара Цурпанава. Ну што, пакуль што народ адстаяў, скажам так, сваё права. Ну, крышку адваявалі, нас ужо не гоняць, ахоўваюць нават. Ну, мне падаецца, варта было б проста прайсціся ўжо па цэнтру, як звычайна гэта рабілі. Паколькі плошчу цалкам адваяваць не ўдалося, мы зафіксавалі сваё права гаспадара, можна рушыць далей. Ну, а вось тыя звароты, што вы ад імя людзей падавалі, быў нейкі хоць адказ? Я пакуль што атрымаў адказы на свае персанальныя звароты ў пракуратуру, у райаддзел міліцыі і аблвыканкам. Яны ўсе іх скінулі на пракуратуру, на абласную, з абласной у гарадскую, і гарадская адказала, што няма, вот вы не прыводзіце фактаў, якія б сведчылі пра тыя закіды, якія я раблю. З Ленінскага райаддзела в адказе пазначана, што, ну, стыль той жа, но крышачку там, ну, стыліст, дакладней, та змест крышку аднолькавы, а стыль той жа. А што тычыцца рэзалюцыі, пакуль што, ну, у пятніцу я запытваў, ні ў гарвыканкаме, ні ў аблвыканкаме яшчэ адказы не рыхтавалі. Таму я планаваў, што, можа быць, тут нагадаць яшчэ раз пра рэзалюцыю і запатрабаваць фігуральна, каб Заяц выйшаў, адказаў. Можа, ён ужо ведае адказы. Дзякуй. Алекс, Да. у нас резолюция подготовлена. На, тебе на память ее засними. Так, а можете зачитать? Да. Мы требуем привлечения к ответственности работников силовых структур, применивших звериные методы насилия в отношении мирных граждан, и тех, кто отдавал преступные приказы на это. Пока на такие обращения поступают только пустые отписки. Мы требуем привлечения к ответственности председателей всех избирательных комиссий на прошедших выборах, а также представителей власти, причастных к фальсификациям. Мы, жители Могилева, также требуем дать возможность людям легально проводить массовые мероприятия во всех удобных для населения местах в удобное время, обеспечив бесплатное сопровождение медуслугами, милицией, коммунальными службами с предоставлением им для этого звукоусиливающей аппаратуры. Требуем дать возможность жителям высказываться на телевидении, на радио и в газетах без цензуры. Исполнительным комитетом принять меры по недопущению применения административного ресурса в отношении работников, принявших участие в забастовках. Мы также требуем прекратить издеваться над народом и добровольно-принудительно, с применением угроз и расходованием бюджетных средств, сгонять и свозить людей на провластные позорные митинги. Дзякуй. Нагадаю, гэта быў Уладзімір Шанцаў, лідар партыі АГП Магілёўскай вобласці і давераная асоба кандыдата ў дэпутатаў Святланы Ціханоўскай. Ну, я яшчэ, сябры, хачу нагадаць, што паколькі мы незалежнае інтэрнэт-выданне і знаходзімся, скажам так, на самазабеспячэнні, на самафінансаванні, то заклікаю вас не толькі ставіць лайкі, калі вы тут глядзіце, вам нешта цікава, але і падпісвацца на наш YouTube канал, бо менавіта праз падпісчыкаў, праз рэкламу мы хоць нейкім чынам сябе фінансуем. Такіх магчымасцей, як у дзяржаўнага тэлебачання, у нас няма. Вось, як бачым, тут нават ёсць з расійскім сцяжком. Давайце мы запытаем. Ой, прабачце, а мы ў прамым эфіры, не? Нет, жанчына не захацела. Ну ладно. Ну, гэта, прынамсі, першы сцяжок расійскі, які я бачыў на нашых акцыях. Ну, а пакуль што адбываецца такое процістаянне народа і міліцыі. Мы як бачым. Машыны падтрымліваюць таксама. Людзей трошкі прыбыла на той бок. Ладно, но а тут проездной надо куплять. Так, ну, як бачым, там прыйшло нейкае міліцэйскае начальства. Я там вот обошла и думала, Так. Яны адвялі свайго аператара. Магчыма, зноў будзе такая, выціскаць будуць людзей з плошчы. Ну, пакуль паназіраем адбывацца. Ну, я взял химелый саранский термометр. Тут удзельнікі нават заклікаюць не хадзіць па газонам. Куда ты хочешь идти? Домой. Потому что Это собака. Я свое мнение высказал. А я А вы что в церкви проповедуете? Да, начинать тыкаться. Потому что закон нельзя повесить. Если бы он развелся нормально, человек, он не может жить. Скажыце, а што вы хацелі сказаць міліцыі? Што вы казалі міліцыі? А вы хотите посчитать? Я не говорила милиция, я спрашивала, вот видите, согласно какого статьи Конституции запрещено. А говорят о подзаконных актах, о массовых. То есть основной закон страны допускает. Так, ну вось людзі вырашылі перайсці на другі бок. Ну і, напэўна, Ну, можна сказаць, што в прынцыпе такі, ну, мітынг не мітынг, а процістаянне пакуль завершылася і пачаўся, ну, марш, які, собственно, і быў анансаваны. Вось, я думаю, што зараз людзі зноў пойдуць праз Магілёў, па цэнтру Магілёва. Ну, паглядзім. Тут нейкага плану, наколькі я ведаю, няма. Усё будзе вырашацца вось жаданнем людзей, куды яны пойдуць, да якой Как Сурканова поставить идиота на месте? Надо было стоять там до последнего. Я еще А это- стоять надо. Так это Сурпанов всех повел. Чего? Стойте. Да, и тут у нас есть один, который называет себя лидером. Ну, вось бачыце, аказваецца, што Вот вось видите, взял, увел оттуда людей. Аказваецца, людзей увёў вось Валадар Цурпанаў. Вось, так што тут нават няма такога пакуль што адзінства, ну, не то што ў апазіцыі, а вось у прадстаўнікоў, скажам, нейкіх такіх ну, структураў, якія б маглі нешта арганізаваць. Ну, паглядзім, давайце зараз трошкі апярэдзім людзей і знойдзем такога новага правадыра. Так, ну он недалеко. Савецкая, а тут можа. Валадар, а чаму вы вырашылі сысці? Ну, мы засведчылі, што, як я ўжо казаў, плошча, ну, часткова наша, а паколькі у нас масы мала, міліцыя ж дэманстравала, што яны з мірнымі намерамі. Я казала: «Ну, калі вас будзе багата, дык давайце, займайце, мы пасунемся». Бо іх функцыя ўсё ж такі, б не было, абарона бяспекі, это ж натуральна. Ну, а стаць на месцы таксама не вельмі людзям, усё ж такі лепш рухацца. Таму было, ну, мы прапанавалі тут, тожа самаарганізацыя, чыя прапанова вот, ну, уявілася слушнай, то і рэалізуюць. Ну і тут жа ж вельмі проста, калі людзі бачаць, куды-то накіравалася група, яны далучаюцца. В этом наша сила. Ну, не забралі б на мяне, ланцуг салідарнасці ён б застаўся. Таму што ўсіх не забяруць. Не, месцаў няма. Да і потым ужо ўсё. Я мяркую, што там гэтая брутальнасць гестапаўскіх карацелей, НКВДшнікаў, яна дэмаралізавала самі гэтыя органы. Я думаю, што яны, ну, пераважная большасць, мне хочется так думаць, ім сорамна за паводзіны, болей за тое, калі гэта адбывалася пры іхным саўдзеле, калі стаялі пры аднаго чапленні. А тыя, хто меў, ну, я не ведаю, там, карт-бланш, што там, кіравала імі і так паводзіўся, яны вот выглядаюць для іх зараз, ну, ворагамі, можа быць, такімі, у прафесійным сэнсе. Вот. Таму мы рухаемся. Таму што, ну, зноў жа ж, трэба па гэтай вуліцы, каб людзі маглі салідарызавацца з намі. Вось. Ну, а куды? Да куда? Ну, пакуль да гарвыканкама «Атрыум», тут там збяремся, ну, згуртуемся, паглядзім, колькі нас. А там, ну, скажем так, ужо ж ёсць традыцыйны такі маршрут да месца, дзе адбыўся першы вялікі мітынг. Ён як бы лягічна, но пытанне, абы надвор'е не сапсавалася, ўсё ж такі людзі апрануты так і без парасонаў усе. Ну і у залежнасці ад настроя. Тут галоўнае ўжо нават не тое, што робім, а дэманстрацыя, што мы ёсць і мы не здамося. Тым больш мы разумеем, што зараз гэта барацьба будзе вельмі доўгай. Кровавы дыктатар учапіўся вот кіпцюрамі ў гэты свой трон, а ягоныя апрычнікі. Яго бароняць і пакуль падтрымліваюць яго гэту, напэўна, меркаванне, што яму удасца застацца на ім. Таму гэта зараз пытанне часу і хто першы здасца. Палохаць і палохае. І таму гэты ланцуг — гэта метад для запалохвання. Бо калі б яны хацелі нас затрымаць, то нічого не замінала мяне нават аднаго там забраць. Ну, схапілі, павалаклі, машына там больш пад'ехала. Вось, таму не, ўжо Беларусь не тая. Вот гэтыя дні тэрору, яны радыкальна змянілі Беларусь. Мы ўжо назад не вернемся. Дзякую. Ну, як бачыце, людзі павольнай такой калонай ідуць, ніхто не хаваецца, усе адкрыта вось вітаюцца, нават з улікам, што гэта прямы эфір. Нагадаю, вы глядзіце трансляцыю на YouTube канале 6 ТВ. Я Алесь Сабалеўскі. Зараз мы паспрабуем яшчэ ў каго-небудзь. А, нет. Ага. Скажыце, а можаце пракаментаваць вот такую сваю подпись? Могу. Мгм. Сегодня посмотрела телевизор и ужаснулась. Посмотрела телевизор и ужаснулась, что показывают в новостях. У нас не страна, у нас королевство кривых зеркал, где все переворачивают наизнанку, где правду выдают за ложь, а ложь за правду, где жертв насилия изображают монстрами. Девушку, которая дала интервью о заключении в следственном изоляторе, которую избивали, ее выставили как организатора акций. Хотя, даже если она является организатором акций, какое право кто имеет избивать? Какое право имеют прослушивать телефонные разговоры без заключения на то судебных органов? Где наша власть? Где наша Конституция? Это беспредел. Поэтому я сегодня здесь. Дзякуй вялікі. Ну, вось такія эмацыйныя каментары наконт таго, як у нас улады ці, скажем так, сілавыя органы абыходзяцца з мірнымі пратэстоўцамі. Ну і, як бачым, ужо з'явіўся такі вельмі доўгі наш нацыянальны сімвал. Яго праносяць па вуліцы. Нагадаю, гэта вуліца Першамайская ў Магілёве. Мы якраз праходзім уздоўж універмага цэнтральнага. Дарэчы, ён быў пабудаваны ў 47 годзе, ужо пасля вайны. Так, мы яшчэ возьмем каментар Алега Аксёнава, таксама аднаго з каардынатараў «Права выбару», кампанія, якая назірала. Ну і зараз ён адзін з удзельнікаў нашай магілёўскай, о, як это сказать, у вас штаб, не магілёўскі каардынацыйны цэнтр нейкі. Координационный совет. Прабачце, горла. Скажыце, ну вось як усё ж такі, па-вашаму, сённяшняя вось гэта акцыя? Наколькі вы чакалі, што будзе больш людзей ці менш людзей? Ну, крышачку так, чакалася больш прысутных. Планавалася яшчэ зачытаць громко дэкларацыю, зварот. Ну, паколькі амапаўцы перагарадзілі параход да помніка, дзе можна было сабрацца, то прынята было рашэнне вось крочыць па горадзе, зрабіць шэсце, як і запланавана было спачатку. Ну, а вось усё ж такі той факт, што улады пакуль не адказваюць вось на такія звароты такіх вось, ну, мітынгаў, скажем так, пратэстных мітынгаў, хоць і мірных. Ну, ведаеце, яны зараз прынялі такую пазіцыю чакання. Куды хіснуцца шалі. Такой яны і падтрымаюць. Калі заўтра Лукашэнка там пахіснецца, яны все выскачуць на плошчы і першыя будуць крычаць, што вы з народам, збірайцеся дзе заўгодна і рабіце што заўгодна. А міліцыянты будуць стаяць уздоўж і аберагаць вось гэтае шэсце. Сёння ім дадзены загад хапаць лідараў, ну, гэта яны і будуць рабіць хутчэй за ўсё. Ну, а ёсць нейкі план у адказ, скажем так, ну, я не ведаю, каб патрабаваць вызвалення, калі ўсё ж такі будуць зноў хапаць? Ну, ёсць нейкія планы, ці гэта самаарганізацыя? У нашай петыцыі, якую сёння планавалася зачытаць, там ёсць пункты аб безумоўным вызваленні ўсіх палітвязняў, якія зараз знаходзяцца, і недапушчанні такіх рэчаў на будучыню. Добра, дзякуй. Вам таксама. Алег Аксёнаў, таксама каардынатар стварэння партыі БХД. Ну, яна не зарэгістравана, таму пакуль што. Ну, здаецца, это яшчэ адзін сцяг такі же даўгі. Ну, калона такая расцягнулася вельмі ўжо на доўга. Ну, вот не могу сказаць, колькі ўжо людзей. Можа, і 5000 ўжо ёсць. Так, ну что ж, давайте пройдем хуценька бліжэй да цэнтру падзеяў. Яшчэ раз прывітанне ўсім. Я Алесь Сабалеўскі і вяду трансляцыю на YouTube канал інтэрнэт-выдання 6 ТВ Бай. Мы зараз знаходзімся ў Магілёве. Ось народ падышоў так маршам да будынку гарвыканкама насупраць гандлёвага цэнтра «Атрыуму». Зараз мы паглядзім. Ось гэта гарвыканкам. А гэта плошча праз дарогу, праз Першамайскую ад гарвыканкама. І на гэтай плошчы у нас пачыналіся ўсе такія падзеі сёлетнія, звязаныя з выбарам. Тут праходзілі пікеты па зборы подпісаў, вельмі масавыя таксама. І, ну, скажем так, усе гэтыя падзеі, ну, можна сказаць, што яны для Магілёва, ну, не было такога ніколі, нават на пачатку 90-х такой актыўнасці, напэўна, людской не было. Ось, і мы, скажем так, у самым цэнтры такіх гістарычных падзеяў. Дзякуй, конечно, усім за ўвагу, але заклікаю яшчэ раз, што каб падтрымаць наша незалежнае выданне, не толькі стаўце лайкі, калі вы праглядаеце і вам хоць нешта карысна знаходзіце ў нашых відэа, але і подписывайтесь, бо нам вельмі важна колькасць подписчикаў, каб атрымліваць нейкае хоць фінансаванне для нашай дзейнасці. Ось зараз пакуль переключимся на іншую камеру. Так, ну ось народ збіраецца на плошчы каля атрыума. Подтягивается пакуль што хвост колонны. Так, ну паглядзім, куды ўсё ж такі народ вырашыў. Так, ну ось галава калоны пакуль спынілася, я так думаю. І яны выстрояць такі. ланцуг насупраць гарвыканкама. Не. Рушылі чамусьці далей. Ну, давайце зноў трошкі выйдзем наперад. Тут вот, прадстаўнікі афіцыйнай прэсы. Ну, паколькі сцяг даўгі, людзі прайшлі хвастом на чырвонае святло, але асноўная частка, іншая частка калоны чакала зялёнага святла. Ну, вось знайшлась жанчына, незадаволеная гэтым шэсцем. Ну, не буду рызыкаваць падыходзіць да яе, бо выгляд у яе такі вельмі рашучы і недовольны. Можа пацярпець моя апаратура. Так. Ну, я яшчэ раз нагадаю, я ў сваіх стрымах мінулых з такога шэсця і відэа ўжо ўзгадваў. Вось зараз перад намі будынак нашай Магілёўскай школы нумар 1. Раней гэта была Магілёўская губернская жаночая гімназія. І вось менавіта ў гэтым будынку ў 18 годзе на агульнагубернскім сходзе магілёўцы падтрымалі абвяшчэнне незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І гэта была фактычна толькі другі горад пасля Мінску, дзе быў такі вось афіцыйны з'езд прадстаўнікоў, дэлегатаў ад розных тагачасных партый і рухаў. І цалкам былі мандаты афіцыйныя, такія запрашэнні, і гэта было цалкам легітымны такі сход, і ён падтрымаў якраз вось гэта абвяшчэнне незалежнасці. Ну, поток все еще не скончается. Ну, жанчына збегла. Вельмі незадаволеная. Ну, напэўна, такія жанчыны, калі вы бачылі нейкія відэа з афіцыйных мерапрыемстваў, то людзей шмат было агрэсіўных. Так, яшчэ раз мы паразмаўляем з такім актывістам грамадскім, да, напэўна, да? Еўстратаў, Дзмітрый Еўстратаў, я ўсё забываю трошкі. Скажыце, вось чаму вы тут і як настрой? Настрой вельмі добры. Сёння нам не далі стаяць каля плошчы Леніна, але чаго там туды і лезці? У нас увесь горад. Мы пойдзем за Днепр, мы пакажам, што нас многа, мы пакажам, што гэтыя выбары, якія прайшлі, гэта абман людзей. І вось супраць гэтага мы і пратэстуем. А яшчэ пратэстуем супраць таго гвалту, які творыцца пасля праведзеных выбараў. Ну, такога генацыду, другога слова тут і сложно падабраць, супраць свайго народа, сложно нават прыдумаць ад нашага гэтага нібыта прэзідэнта. Дзякуй вялікі. Российские войска здесь будут просто вот в течение 48 часов. Да, калона вельмі доўгая. Вось тут нават ёсць прадстаўнікі, былі прадстаўнікі нашых войскаў і флоту. Запытаем іх таксама. Ну, як вам вось сённяшні такі марш усё ж такі? Добра, кожны дзень добра. Кожны Добра, дзень што трэба? выходзяць, добра, што кожны дзень выходзяць людзі, каб дабіцца ўсё-такі дэмакратычных преобразований. Яны вельмі патрэбны нашаму народу, бо такое зверство вытворять, это страшно, дико, дико, что вытворяют наши милицианты. Хотелось бы, каб у нас і в тых цывілізаваных краінах дзейнічалі законы, каб яны исполняли законы, стояли на обороне народа все ж таки от бандитов, а не сами занимались бандитизмом. Скажи, Родине служили, а кому эти ребята служат, я не знаю. Да, Иваныч? Да, Вы это маеце надо на ўвазе задать. Міліцыя, да? Конечно, и ОМОН, и милиция, да. И все и те воинские части, якія ўдзельнічаюць у разгоне мітынгу, у здзеках над народом. Ну, а вось тое, што ўсё ж такі ўлада не прыслухоўваецца, пакуль ігнаруе вось гэта патрабаванне, як з гэтым быць? Вось гэта народ і патрабуе, кожны дзень выходзіць, і колькі будзем яшчэ выходзіць, невядома, але гэта добра, што нас все болей і болей становіцца. Можа, ўсё ж такі да ўлады дойдзе сэнс нашых выступлений, што мы хочам, каб дзейнічалі законы. Дзякуй вялікі. Я вижу, ты сейчас разговаривал с одним военным человеком. Да, так. В прошлый раз этот человек так сказал мощным голосом командирским за Беларусь, что китайские там удлинители все погасли. У меня такой в истории первый раз было, что так навалил. И говорит о том, что даже у дедушки есть мощь. А что же говорить, если молодые люди выйдут и за Беларусь? Я просто не знаю, что может быть, просто если они скажут за Беларусь, свой голос дадут, это будет мощь. Я верю в то, что есть все-таки белорусы, которые за народ, которые отдали присягу, отдавая себе отчет, когда давали эту присягу. И они будут стоять за свой народ до конца. Независимо от того, кто, что им сейчас вливает в их головы. Вот, я думаю, что разум победит, разум, разум и здравомыслие. Спасибо. Дзякуй. Гэта быў Сяргей Космас, музыка мінскі, які падтрымліваў вось групу, нашу магілёўскую групу «Штаб Святланы Ціханоўскай, калі былі вось такія перадвыбарчыя агітацыйныя пікеты. Лукашенко в автозак! Ну, натоўп людзей усё яшчэ не спыняецца. Я нават не ведаю, дзе там хвост. Магчыма, людзі проста далучаюцца да такой калоны. Хлопцы, мы ў прамым эфіры, можаце даць некалькі каментароў? Не, дзякуй, Не? не даю каментароў. Добра, дзякуй. Не цяжка? Вось такія маладыя хлопцы, крэатывяць. Ну, я яшчэ маленькі такі дадам каментар. Вось тут ёсць такое трошкі супярэчлівы такі погляд. Ну, справа ў тым, што ўлады ж як бы не давалі дазвол на ўсе гэтыя мітынгі. Вось, і тое, што вось зараз у прамым эфіры гэта ўсё можна назіраць. У прынцыпе, такое відэа тыя ж улады могуць выкарыстаць супраць вось гэтых вольных людзей, якія выйшлі паказаць, ну, нейкую сваю пазіцыю, свае словы сказаць. І іх могуць абвінаваціць, як вось міліцыя і папярэджвала, у удзеле ў несанкцыянаваных мітынгах. Ну, але ўсё ж такі мы жывем у вольнай краіне, і кожны па Канстытуцыі мае права выказваць любыя свае думкі, і у тым ліку вось такімі мірнымі акцыямі. І якраз тое, што такія акцыі забараняюць, гэта і ёсць парушэнне Канстытуцыі, ну, на мой погляд. Ну, а калона бясконца, я бачу, мы ўжо тут прапусцілі вельмі шмат тых, хто ўжо прайшоў наперад. І яна ўсё яшчэ не сканчаецца. Ну, я хачу сказаць, напэўна, я ўжо казаў, што мінулыя выходныя сабралась не менш за 10, а то і 15 тысяч у такі таксама марш. Вось. А сёння, ну, напэўна, не меней. Так, а гэта вось якраз прадстаўнікі такой нашай магілёўскай этнабеларускай супольнасці. Як вам сёння тут? Шыкоўна! Ну, народу шмат, але які вынік будзе? Ну, падавалася, што пасля папярэдняга тыдня хваля пайшла на спад. Паглядзіце, колькі народу наўкола. Мне здаецца, гэта ўжо не сціхне. Нас не спыніць і не ўтрымаць. А не спыніць і не стрымаць для якой мэты? Ну, я спадзяюся, што ўсё ж такі Лукашэнка, ну, хаця б крышачка сорама ў яго засталася, што ён проста сыдзе. Хай ён там не ў аўтазак, нікуды, проста хай ён сыдзе. За нашу і вашу свабоду. Дзякую. Ну, ведаеце, я яшчэ маленькі каментар. Я прысутнічаў неяк на мітынгі, вось на тым, што я ўжо ўзгадываў, на мітынгі, ну, так званым праўладным мітынгі, які вось быў таксама, здаецца, ой, я ўжо не памятаю, калі ён быў, у мінулую нядзелю. І ён быў досыць вялікі, але, ну, так па ўражанням, конечно, там былі ў асноўным людзі такога сярэдняга і сталага веку, прычым такога, ну, скажем, ось, ну, няхай не пакрыўдзяцца, скажем, настаўнікі, але такого выгляда настаўніцкага, вось прыкладна такога, як складаюцца вось гэты все участковыя камісіі. Вось. І таксама яны там казалі, што мы там за адзіную Беларусь, за адзін народ, але было вельмі шмат сказана такіх hate speech, да, мовы варожасці, што быццам бы вось на такія антыуладавыя, як можна іх назваць, акцыі збіраюцца нейкія наркаманы, там, п'яніцы. Ну, мы ж вельмі цудоўна бачым, што гэта зусім не так, што вось гэта якраз і збіраецца сюды, ну, па-першае, моладзь, у адрозненні, скажем, ад гэтых праўладных мітынгаў. Прычым яна цалкам добраахвотна збіраецца. Ніхто яе не прывозіць, ніхто не прывышае, нават наадварот, яна пераадольвае страх, што можа быць затрыманая, што могуць быць нейкія наступствы, скажем так, калі гэта чалавек малады, вучыцца ва універсітэце. Ну вось, дарэчы, Вось, дарэчы, такі вось плакат. «Мы один народ». Потому что говорят, зависит. Надо, если я за руль поеду. Надо будет, если я І вось чалавек з чырвона-зялёным дзяржаўным сцягам. А я навигатор забью. Аня, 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 наш Могилевский. Ой, дзяўчынка, а можна пракаментаваць? Мы ў прамым эфіры. Што вось значыць такі плакат? Мы не хотим, чтобы символика разъединяла нас. Мы один народ, и сейчас главное, не под каким флагом ты выходишь, а за что ты выходишь. Ну, наше мнение. А за что? За что? Во-первых, за честные выборы, за повторные выборы, за освобождение людей, которые пострадали, невинные люди, за наказание тех, кто необоснованно применял силу, за свободу. Ну, і думаеце, улады пачуюць вось народ, вось, які такімі вялікай колькасцю сабраўся? Мы не можем сказать, услышат или нет, но мы надеемся на это. Надежда умрет последней. Это то, что мы можем сделать. Мы делаем то, что мы можем сделать. А услышат нас или нет, не знаем. Надеемся. Дзякую вам. Ну, тут такі маленькі, скажам так, хвосцік атрымаўся, але людзі яшчэ падцягваюцца. Там вось здалёк можна пабачыць, што людзі ўсё яшчэ ідуць. Ну, а мы зноў паспрабуем вырвацца наперад. Выбачаюсь, калі будзе трошкі такая не вельмі добрая карцінка, але я паскору рух, каб трошкі апярэдзіць калону. Ну і паглядзець, як там што. Ну, паколькі людзі рухаюцца па ходнікам. Вітаю. Паколькі людзі рухаюцца па ходнікам, то такая хуткасць вельмі, ой, марудная. Але мы скарыстаемся. Прабачце. Сейчас, если Саша скажет. О, а вы з нашым дзяржаўным сцягам. Можаце сказаць, чаму менавіта з дзяржаўным сцягам? А я кажу, што людзі у нас адзіныя павінны быць. І справа ў тым, што не справа ў тым, з якім ты сцягам. Конечно, гэта мой сцяг. І там ідуць все людзі з маім сцягам. А гэты сцяг я не правакую нікога. Ну, не трэба нас раздзяляць, а атрымліваецца, што нас пытаюцца раздзяліць ужо. Ну, вось так, ну, што яшчэ казаць? Дзякую. Так, ідзіце. Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Отпускай! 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 Так, ну вось тут ГАІ спыніла, я так думаю, вядоўцы, які сігналіў. Вось гэта якраз ім і скандуюць людзі. Ну, як бачым, ГАІ адпусціла чалавека без складання пратакола. І вось якая рэакцыя ў людзей. Ну вось, а кажуць, што гэта агрэсіўная толпа, агрэсіўны натоўп. Калі ўлады да людзей добра адносяцца, то ніхто не хоча ніякіх правакацый і ніякага гвалта. Ну, як бачым, што таксама няма ніякіх правакацый. Ну, пакуль, спадзяёмся. Бо, в прынцыпе, людзі вельмі уважліва сочаць за парадкам, ну, удзельнікі такіх акцый. І нават калі з'яўляюцца нейкія падазроныя там падвыпіўшыя людзі, то вельмі ветліва просяць, каб яны пакінулі вось гэтую тэрыторыю, дзе збіраюцца людзі. Ну, а зараз народ праходзіць уздоўж касцёла святога Станіслава. Гэта найстарэйшы, напэўна, у Магілёве, а можа, нават і у Беларусі адзін з найстарэйшых касцёлаў. З ім таксама звязана вельмі такая доўгая гісторыя, але ну, пакуль адкладзем гэта на пасля. Ну, я хачу дадаць, што проста з гэтым касцёлам вельмі непарыўна звязана гісторыя вось з гэтага аднаўлення нашай незалежнасці. І на пачатку 90-х яго вярнулі вернікам, зрабілі рэканструкцыю. Ну, там доўгая і цікавая гісторыя, вы можаце і пашукаць у інтэрнэце. Так, а мы ўсё яшчэ ніяк не дагонім галаву калоны. Вось людзі ўжо падышлі, і частка прайшла уздоўж нашага драматычнага тэатра. Ну, заадно нагадаю гісторыю нашага тэатра. Гэта таксама адзін з старэйшых тэатраў у Беларусі. Ну, у Магілёве гэта першы тэатр. Ён пабудаваны амаль 150 з лішнім гадоў таму і пабудаваны на зборы, на сродкі, сабраныя самімі гараджанамі ў той час. Ну, я бачу, пакуль што людзі там ужо падыходзяць к плошчы Славы, былой Савецкай плошчы. Вось, можа, там таксама будзе нейкі такі імправізаваны мітынг. А можа, пойдзем далей да Палаца культуры вобласці. Гэта ўжо такі сучасны будынак. Зараз гэта Магілёўская філармонія. А раней гэта быў нешта звязанае з камуністамі. Ой, забыл, як гэты тэрмін. Ну, улічваючы, што ходнікі такія месцамі вельмі вузкія, то калона будзе рухацца вельмі доўга. Я не сам подключен. Гэта этнаграфічны музей магілёўскі. Таксама там вельмі цікавая экспазіцыя самых старых часоў, скажем так, гэтай мясцовасці нашай. Ну, і яшчэ хочу адказаць, што Магілёў вельмі актыўна упрыгожваецца вось такімі мураламі. Як бачым, да, вось з гербам Магілёва. Гэта такая вось выява гараджан сярэднявечных. І такія муралы робяцца не толькі па заказам гарадскіх уладаў, але і, ну, сіламі актывістаў з нашага цэнтру гарадскіх ініцыятываў. Яны кожны год абвяшчаюць такія конкурсы, шукаюць графіцістаў, мастакоў. Ну, конечно, все узгадняецца таксама з уладамі. І, звычайна, нашы ўлады ідуць насустрач. Але вось, як бачым, все ж таки насустрач людзям, якія патрабуюць чэсных выбараў і спынення гвалту ў краіне, улады не ідуць, на жаль. Хоць, як мы бачым, людзей патрабуюць вельмі шмат всех гэтых рэчаў. Ну, гэта наша магілёўская алея герояў. В прынцыпе, гэта можна зразумець вось па выявам такіх зорак. Ну, і алея герояў нашых землякоў. Ну, можна ўжо чуць, што наперадзе нейкая такая больш-менш арганізаваная акцыя. А не, гэта мне падалося. Гэта якраз з машыны гучыць музыка. Это просто звычайна гэту музыку уключалі ў нас падчас агітацыйных пікетаў, і вось той Сергей Космас, з якім мы размаўлялі, якраз і спяваў на такіх акцыях, але я думаю, што сёння таксама нешта падобнае могуць зладзіць. Ну, прынамсі, вось, скажем, не зусім арганізатары, але, скажем, прадстаўнікі вось гэтай кааліцыі нашай магілёўскай грамадскай, якая і выступае ад імя народу, ад імя магілёўцаў. Гэта была, як бачыце, тут наша ратуша. Гэта была ратушная плошча магілёўская. З ёй таксама вельмі шмат гісторый звязана. І тым ліку вось вядомая гісторыя з магілёўскім паўстаннем супраць маскоўскіх стральцоў. Ну а пакуль што тут вось людзі прыйшлі. Людзі прыйшлі вось такімі. Ну вось зноў беларусы. Добры дзень. А можаце вось пракаментаваць ваш плакат? Ну, в общем, и по национальности я русская, и муж у меня русский, но живем в Беларуси, поэтому как бы этот плакат для меня актуален, как никакой другой. Все. Ну, то бок, вось часта абвінавачваюць, што тут нейкія русафобы збіраюцца, што можа крычаць там вось гэта «хто не скача», да, вядома, вось. Ну, але я пакуль што не бачыў такога ніколі. Хаця сёння я заўважыў толькі першы раз расійскі сцяжок там у адной і пары маленькі. Але вось все ж таки вы лічыце, што ну, мы браты, да, один народ, да? Можно было дописать «украинцы» еще, белорусы, русские браты, ну, не хватило, видно, места на плакате. Зразумела. То есть нам трэба не ваяваць, не варожыцца неяк, а сябраваць і гандляваць. Але, ну, скажем так, вы все ж таки, напэўна, за сваю незалежную дзяржаву. Да, Беларусь должна быть незалежной, нам хорошо быть незалежными, я не вижу никаких причин объединяться с кем-то или против кого-то дружить. Поэтому надо сохранить нашу независимость, как она есть сейчас. Дзякую. Так, ну вось такі плакацік мы ўжо падобны бачылі. «Мы один народ». Ну, а вы что можете сказать по этому поводу? Ну, я хочу сказать по этому поводу, что в последнее время наше государство пытается разделить нас на фоне просто флагов. Кто-то под государственным флагом, значит, это уже только те, которые за Лукашенко. Кто-то, который бел-червоно-белый стяг, значит, это только оппозиция. Но это ведь неправда. Кто-то родился под флагом одним, кто-то под другим. Несколько поколений выросло под зелено-красным флагом, но тем не менее они тоже хотят перемены. Поэтому мы за то, чтобы нас не разъединяли хотя бы на уровне флага. Ясна. Ну, а вось тое, што ўсё ж такі бальшыня сцягоў бел-чырвона-белая вось на такіх акцыях, ну, пра што гэта можа сведчыць? Ну, это хочется сказать, наверное, из-за того, что все-таки флаг красно-зеленый будет ассоциироваться только с нашим Александром Григорьевичем. И если уйдет Александр Григорьевич, уйдет и флаг его, герб его, потому что это он его придумал, это он его привел нам. Дзякую. Ну, вось мы пачулі меркаванне наконт і сяброўства з Расіяй, і выкарыстання дзяржаўных сцягоў. Ну, але ж самі дзяржаўныя сцягі вось тут мы не бачым, але быў адзін такі мужчына. Ну, а все ж таки людзі прыносяць, як бачым, нашы сцягі нацыянальныя. Ну, як я лічу, это сапраўдны наш нацыянальны сімвал, які больш адпавядае, ну, нейкай ментальнасці нашай беларускай. Ну, але гэта маё меркаванне. Можа быць, нехта лічыць па-іншаму. Ну, нагадаю, гэта плошча Славы. Раней гэта была Савецкая плошча, а яшчэ раней гэта была Ратушная плошча. Вось гэта наша адноўленая ратуша, якую разбурылі пасля вайны. Хаця яе яшчэ можна было адрамантаваць, адрэстаўраваць, але яе разбурылі, а аднавілі ўжо ў 90-е гады. Нават не ў 90-е, у 2000-е, по-моему, у 2008 годзе. І таксама па ініцыятыве грамадства. Бо актыўныя людзі, гісторыкі сабралі немало подпісаў і зваротаў да ўладаў па аднаўленню ратушы. І яе все ж таки ўрэшце рэшт аднавілі. Вось так лепей. Я яшчэ раз нагадаю, я Алесь Сабалеўскі і вяду трансляцыю на наш YouTube канал 6 ТВ Бай Магілёўскага рэгіёна. Ставьте лайки, подписывайтесь, галоўнае, на наш YouTube канал, бо гэта дазволіць нам, ну, хоць неяк кампенсаваць, скажем, наши затраты, бо мы не дзяржаўныя і не камерцыйныя інтэрнэт-выданне, выключна такое навіны Магілёўскага рэгіёна, і працуем вось менавіта за сродкі вось такія, якія самі і зарабляем. Ось, як бачым, людзі пакуль збіраюцца сюда на нашу плошчу Славы. Тут вельмі такі добры краявід магілёўскі. Зараз я вам пакажу. Ну, гэта помнік. Я нават не ведаю дакладна сэнс яго афіцыйны. Але калі яго пабудавалі, а нагадаю, што ў Магілёве вялікае прадпрыемства «Хімвалакно», то якое называлось «Лавсан», то гэту жанчыну назвалі Аксана, бегущая с Лавсана. Вось яна якраз у руках трымае стужкі. Ну, вечны агонь, які тут запалілі у памяць всех загінуўшых, хто ў свой час, ну, у розныя часы вызваляў Магілёў. Там далей вось вы можете назіраць помнік у памяць чырвонаармейцаў, якія, ну, з так званымі белапалякамі тут змагались ў 20-е гады. Ну, гэта асобная гісторыя. Ну, пакуль вось людзі збіраюцца менавіта на гэтую плошчу славы. Ну, у нейкім чыне, нейкім чынам гэтыя людзі таксама змагаюцца за, ну, скажем так, вызваленне, каб быць вольнымі людзьмі, каб вярнуць свой голас. Ну, тут пачынаецца нейкі такі імправізаваны мітынг, зараз падыдзем. С вами разговаривали, можем говорить об одно и то же все время, долго. Украинцы 3 месяца стояли, выстояли. Мы будем говорить то же самое и будем стоять столько, сколько нужно. Правильно? Но мы сегодня большое дело делаем. Мы показали этой власти, кто в городе хозяин. Мы хозяева, а не они. Мы молодцы, прежде всего, город ваш. Да! За то время, которое мы с вами встречались неделю назад, мы отправили резолюции и на некоторые уже получили ответы. Ответы – это пустые отписки. Ответы – пустые отписки. Например, мы потребуем... Сделай, сделай. Сделай, сделай. Говорите прямо, не надо. Не надо, конечно. Спасибо, спасибо. Мы потребовали, чтобы власти наказали тех, кто отдавал преступные приказы на разгоны, на звериное насилие над мирными людьми с 9 по 14 августа. Мы просили, чтобы разобрались с теми, кто принимал участие в избиении людей. Вот один из ответов. Господин Заяц, председатель Могилевского облисполкома, отправил наш запрос разбираться с тем, кто отдавал приказ ОМОНу на избиение мирных людей, человеку, который руководит ОМОНом, заместителю начальнику УВД Рыжанкову. Позор! Это позор! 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 Это не только позор. Нашим законодательством запрещено направлять письма, на кого жалуются, тому, на кого жалуются. Они все равно отправили. Законов не знают. Почему они не знают законов? А зачем они? Законы должны исполнять мы, а не они. Безграмотные они, потому не знают, пусть литературу читают. Поэтому я долго говорить не буду, кто хочет, пожалуйста. Предлагаю проект нашей резолюции сегодняшней, с учетом того, что мы пытались добиться, но и не требовали в прошлый раз. Первое. Мы требуем привлечения к ответственности работников силовых структур, применивших звериные методы насилия в отношении мирных граждан, и приказы на это. Пока на такие обращения поступают только пустые отписки. Представители Могилева также требуем дать возможность людям легально проводить массовые мероприятия во всех удобных для населения местах провождения медуслугами, милицией, коммунальными службами с предоставлением для этого звукоусиливающей аппаратуры. Требуем дать возможность жителям высказываться на телевидении, на радио и в газетах без цензуры. Допущение применения административного ресурса в отношении работников, принявших участие в забастовках. Мы также требуем прекратить издеваться над народом и добровольно принудительно с применением угроз и расходованием бюджетных средств сгонять и свозить людей на провластные позорные митинги. Кто за эту резолюцию? Спасибо. Еще раз хочу сказать о том, что все пострадавшие от насилия, все пострадавшие от того, что отказались выполнить приказы руководителей по месту работы, не вышедшие на митинги, уволенные в связи с этим, могут рассчитывать на поддержку. Этот фонд сформирован, он сформирован из средств белорусов и уже составляет более миллиона евро. Средства на это и возможности описаны на сайтах. Кто не владеет Телеграммом, значит, Фейсбуком, можете просто подойти, у меня есть несколько листовок, но обращайтесь туда, там все расписано. Мы также хотим обратиться к представителям силовых структур, что и тем сотрудникам органов милиции, прокуратуры, короче, силовых структур, кто перешел на сторону народа и уволен, также будет оказана необходимая поддержка. Средства эти постоянно собираются, пополняются, их хватит. Мы в прошлый раз почтили минутой молчания погибших двоих людей, которых похоронили к тому моменту, когда начался митинг на площади Ленина неделю назад. За это время мы получили, к сожалению, известие о том, что еще есть погибшие. И по некоторым сведениям этот список, к сожалению, будет расти. Поэтому есть просьба: давайте почтим погибших товарищей наших минутой молчания. Ну, продолжаем. Кто хочет выступать? Не простим! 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 Конечно, это позор. 21 век, страна в центре Европы. Чудовищное преступление по своей силе. Погибшие есть. А эта власть позорная, никому уже не нужная, делает вид, что как будто ничего не произошло. И не понимает, что народ ей этого уже не простит, и их время ушло и больше не вернется. Это ужасно. Уходи! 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 Уважаемые, дорогие наши братья и сестры, белорусский народ и, если есть и другие народы. Да. Да. Белорусский народ столько прошел страданий, столько прошел испытаний, войн, прошел, и оставшиеся мы являемся, это тела, а жизнь держится в душе, в сердце у нас душа, вечная искра верховной личности Бога, ее не убьешь ничем, ничем не убьешь, никогда. Эта искринка с духовного мира пришла, и с ней аспект Бога, сверхдуша. Она все видит, все решает и все пройдет. Самое главное, вы предприняли очень мужественное, достойных наших предков, все положения движения. И мы, наша прекрасная молодежь, мы растили их. Разве мы растили их для зарождающегося фашизма? Я понимаю, что сделали что-то, вредное, что-то не так. Пожалуйста, переучите, научите. Но не такой метод фашизма дикого, правильно? Правильно, да. Любушки, берегите себя. Сейчас нам будут помогать, вы знаете, с небес. Сейчас встревожена Вселенная, и полубоги наблюдают за нами. Поэтому, пожалуйста, когда Бог один, религий много, не надо осуждать все виды религий, лишь бы тропа, дорога шла полной личности Бога. Я вам желаю, как вы вот поступаете, да? Я вам желаю, и Господь в сердце у нас даст вам благо. Переживем мы и это. Будет удача! Живе Беларусь! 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 Здравствуйте, Прямо в микрофон, да. Здравствуйте, уважаемые белорусы. Мы заручались поддержкой всех возрастов, молодых и даже взрослого поколения, которое смотрит только современное телевидение. На нашей стране большинство, но до власти это очень сложно донести. Они отрицают то, что нас большинство. Нас 97%, их всего лишь 3. А в это время они себе рисуют 89, 81%, если округлять. Это непозволительно в современном государстве, когда народ просто обманывают. Я считаю, что это правительство уже устарело, их меры, и требуются ныне современные меры действия. Спасибо всем, кто поддерживает нас, всем поколениям. Хоть я и представитель молодого поколения, но я стараюсь за всем этим следить. Я очень рад, то, что большая часть белорусов нас поддерживает. Хочу выразить спасибо всем, кто пострадал. Хочу их поблагодарить. Их силы все-таки не попросту были потрачены. Спасибо вам всем. Жыве Беларусь! Свободный микрофон. Ну, микрофон свободен. Молодец, ну, такая Ну, як бачым, там людзі згуртаваліся такімі невялікімі асобнымі купкамі. За порядком следили. Приятно посмотреть. Не нарушали правила дорожного движения. Классно. Молодые люди, все умеют. Надо простор дать этим людям, и наша страна будет процветать. Я в этом убежден. Будущее у нас за молодежью. Нет желающих? Стесняют. Ну ладно, устали всякое. Я хочу. Кто хочет? Опять молодой человек. Молодец. Дорогие многоуважаемые могилевчане, я, как и вы, сегодня взволнован, взбудоражен, потому что этот день особенный. Такой же особенный, как и все остальные дни, уже счет пошел, кстати, на неделе, нашего с вами протеста, нашего с вами освобождения Беларуси. Мне кажется, время настало. Нельзя возвращаться вот к статусу кво, который длился 26 лет. Я таких толп не видел ни разу за свою жизнь. Хотя считаю себя коренным могилевчанином, и я действительно часто посещал наши государственные праздники, так называемые, куда людей, каждый из вас мог заметить, десятилетиями загоняют. Я чувствую атмосферу праздника только сейчас, когда ощущаю вот эту вот всю толпу, ощущаю то, что мы с вами едины, мы белорусский народ. Во мне, а также как и у вас, есть и русская кровь, я уверен, возможно, какая-то еврейская кровь. Вы можете быть православными, буддистами, кем угодно, но все мы белорусы. И сегодня здесь мы отстаиваем наши интересы и нашу свободу. Я также хотел бы провести небольшой ликбез касательно наших символов, которые теперь стали вновь нашими знаменами, символом нашего протеста. Бело-красно-белый флаг с подачи государственных СМИ всячески поливается грязью. Многие представители, не все, конечно же, пенсионного возраста, вот, некоторые молодые люди, не совсем сведущие, они связывают бело-красно-белый флаг с немецкими оккупациями, которые имели место быть. Это действительно так. Но тем не менее, этот флаг первый, действительно объединяющий всех нас. И я считаю, то, что даже если какие-то группы людей его использовали не по назначению, сегодня он отмыл просто всю эту грязь. И, на мой взгляд, так же, как и герб Погоня, это должны быть нашими государственными символами, а не только символами протеста. Жыве Беларусь! Я еще напомню, что бело-красно-белый флаг, который некоторые государственные СМИ и митингующие Проплаченные, обливают грязью, был официально утвержден законным Верховным Советом дела нашей страны в 1991 году. И заменен этот флаг в 1995 году после незаконного референдума, проведенного Лукашенко. Вот такая история, вот такая наша жизнь. Хочу напомнить, вчера, многие уже знают, трех человек возле ГИПа задержали. Их продержали в милиции 2 часа, потом отпустили. Одним из вопросов, которых задавали им для профилактики, был такой: кто вами руководит, кто платит деньги и поскольку вы получаете за то, чтобы выйти под бело-красно-белым флагом. Уважаемые, кто вам платит за то, что вы здесь собрались? Никто. Никто. Кому-нибудь Не платили! Нам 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 не платили! Ну, они рассуждают в меру своей испорченности. Они-то ведь платят. И по-другому они даже рассуждать не умеют. И на автобусах ходят. Кто еще хочет выступить? Женщина говорит, что нас на автобусах никто не свозит, как на проплаченных. Да, может, кого-нибудь на автобусе сюда силком привезли? Наняли. Не, ну даже, вы понимаете, даже смешно про это у вас спрашивать. В отличие от того, что происходит на этих провластных, здесь же все абсолютно добровольно. И команда Тихановской, хочу вам сказать, с мая месяца работает совершенно добровольно, совершенно бескорыстно. В этом и сила того, что произошло. Потому что за деньги свободу не купишь. Света, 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 Света. Говорят, что не может такого быть, что 80% проголосовало за Тихановскую. А сколько на самом деле проголосовало за Тихановскую? Поднимите руки! Нас уже не 97, а 98%. Свободный микрофон, напоминаю. Отучились за 26 лет говорить свободно. Отучились. Не все. Здравствуйте, Могилев и вся Беларусь. Хочу по поводу темы флага еще вдогоночку сказать, что нацисты использовали ведь флаги любой страны, которую захватывали, но ни одна страна от своего флага не отказалась. И мы не должны. Еще часто я слышу, что народ где-то разнылся, где-то приуныл, ничего не заканчивается. Вы же видите, сегодня видите, нас много, нас везде много. Все только начинается. Мы победим обязательно. В нашей стране будет чистое небо, свобода слова. И все мы будем счастливы по-настоящему. У нас будет процветающая Беларусь по-настоящему, а не на картинке, как мы сейчас все это видим. Жыве Беларусь! Кто следующий? Привет, Могилев. Как вы видите, фотоаппарат, удостоверение, я учусь на журналиста, и мне очень надоело то, что происходило все эти 2 года. Я 2 года смотрел на госсми и 2 года пытался не смотреть им в глаза, потому что мне стыдно. И сейчас первый раз я не боюсь. А когда был прошлый митинг и предлагали выступить в микрофон, я боялся. Я шел домой расстроенный и думал, я поступал на журналиста не для того, чтобы бояться. И сейчас я хочу сказать и вам спасибо, и Свете Тихановской за то, что у меня сейчас есть свобода. И я не боюсь. Жыве Беларусь! Молодец! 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 Молодежь, продолжайте. Продолжайте в том же духе. Ура! Ну хорошо, а дальше что будем делать? Здесь находиться или куда-нибудь пойдем опять? Куда? Ледовым. А зачем это? Это общее желание не стоять здесь, а ходить по городу. Ну, пока там вырашаюць, куды далей ісці, пройдемся яшчэ, паглядзім, што людзі робяць у іншых такіх месцах. Там есть таксама такія лакальныя маленькія мітынгі. Вось, нагадаю, я Алесь Сабалеўскі і веду трансляцыю на YouTube канал 6 ТВ Бай Магілёўскага рэгіёна. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, гэта вельмі важна, нам вельмі важна вялікая колькасць подписчиков, бо мы, ну, хоць неяк зможам манетызаваць вось такія нашы відэарэпартажы і ну, знайсці фінансы на нашу дзейнасць. Вось, як вы бачыце, тут такі разгарнулі вялікі, за маёй спиной, вялікі сцяг бел-чырвона-белы. А зараз паспрабуем паглядзець больш падрабязна. Ну, нагадаю, мы ў Магілёве і зараз знаходзімся на самым такім, ну, в самым цэнтры гістарычным горада. Там далей Замкавая гара. Вось, а гэта краявід на пойму Дняпра. Вось вы бачыце, можете, там Днепр. Гэта мост, які недавно адрэстаўравалі. Ну, вось таксама такія воклічы. Ну, як бачыце, такое палотнішча. А хто такое шыў? Не ведаеце? Люди. Ясно. Не за чей-то счет, а просто сами. Ну, разумела. Ну, вось гэта той доўгі такі сцяг. Ну, як бачым, тут, в принципе, можна сказаць, што ну, не большая частка, ну, значная частка людей — это люди такого маладога до сярэдняга ўзросту, хотя ёсць і больш паважаныя. Ну, люди зараз, скажем так, насалоджваюцца такой вось свабодай. Ну, все разумеюць, у якой краіне мы жылі все гэтыя 26 гадоў. І вось такія дні нават просто для таго, каб адчуць ну, сапраўднае жыццё у сапраўднай дэмакратычнай краіне, вось нават ради такіх вось момантаў і варта, напэўна, збірацца. Ну, а гэта, я уже казаў, гэта наша адноўленая ратуша, якую аднавілі ў 2008 годзе. Так, а вось тут, оказывается, у нас народные танцы. Ну что ж, мы і паслухалі людзей, якія выступалі. Зараз мы паслухаем людзей, якія граюць на народных такіх вось дудах. І танчыць. Так, мы зараз што-небудзь запытаем. Гэта вось Воля Семчынска. Ну, аж мне самому ж захацелася патанчыць, ну, але наступным разам. Я, дарэчы, таксама удзельнічаю. Вось гэта тут наш такі калектыў народных танцаў, ну як калектыў, гурток, таксама, які збіраецца. Сам сабой, такі самапальны, самаарганізаваны гурток. І вось яны ладзяць зараз народныя танцы. Ну, пакуль тут дзяўчаты танчаць і адзін хлопец. Мы с людзьмі арганізавалі такое шествие с нашим национальным стягом. Скажыце, мы ў прамой трансляцыі, як адчуванне вось несці такі доўгі сцяг наш нацыянальны? Все отлично, нормально, здорово, весело. Без проблем. А не ведаеце, хто пашыў? Не, не знаю. Толькі далучыліся, дапамагчы? Да. Только взялся за него. Дзякую. Ну, давайце мы паспрабуем. А куды собрались? Зноў па гораду? По центру на проспект. Идем, куда мы идем? Проспект Мира. На проспект Мира. Сейчас до Атриума. До Атриума, потом идем на проспект Мира. Все! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вось, марш доўжыцца ўжо ў іншы бок. Народ вырашыў усё ж такі ісці не да Лядовага, а прайсціся зноў да Атрыума. То бок да пляцоўкі насупраць гарвыканкама. Ну, давайце мы яшчэ тут пабудзем трошкі на плошчы. Ну, калі нехта тут заўважыў нейкія Ну, надзвычай пазітыўныя людзі. Я проста хацеў запытаць, што, ну, я не думаю, што хоць нехта тут заўважыў, там, я не ведаю, баевікоў там, ці наркаманаў, ну, выключна пазітыў, выключна моладзь, выключна такія вось заклікі, што мы адзіны народ, ніякай мовы варожасці, ну, я не назіраю, ніхто там не заклікае там нешта граміць, ніхто не заклікае да гвалту. Ну, я думаю, што вокліч «Жыве Беларусь» гэта не заклік да нечага такога незаконнага. Пошли сюда, очень хорошо, мы пошли. Мне вопрос нравится. Ну ладно, пока, пока. Давай, раз я был птичек. А? Ну да. Ну ты говоришь, что айтишники все хотят уехать, что ли? Ну. Тут вось цікавая размова ідзе пра айцішнікаў. Ну да. У нас интернет не будет. Ну, танцы скончылись пакуль што. І народ, як я ўжо казаў, рушыў зноў у цэнтр горада. Давай, я тебе клянусь. Спасибо, братан. Пока. Пока, Родина. Добрый день. А что-нибудь можете сказать, прокомментовать для прямого эфира 6 бая? Я чуў, вы там про айтишников наших нешта казалі. Ну, это у меня сын в Джорджио живет. И у него информация появилась, что он знает, что все крупные айтишные компании выезжают из Беларуси. Ну, вот это вот как бы огорчает, но как бы для того, чтобы поставить на колени, говорят, нашего красивого усатого, вот, под плинтус загнать. Ну, то бок вы лічыце, што калі вось застанецца гэтая ўлада, то такі вось, ну, галіна эканомікі, айцішнікі, могуць з'ехаць, і яны ж вельмі шмат даюць у нас бюджет. Да, заработок большой, ну, будет нам не очень хорошо, но я надеюсь, что улада гэта сыдзе. Будем надеяться. Дзякуй вялікі. Ну, гэта вось я просто пракаментую, калі ну, людзі сочаць за усімі гэтымі падзеямі. Давайте я переключусь. Калі людзі сочаць за ўсімі падзеямі, было шмат выступаў вось, кандыдатаў у прэзідэнты і тых кандыдатаў, які не зацвердзілі, у прыватнасці Цапкала, які, ну, узначальваў свой час наша ПВТ, парк высокіх тэхналогій. І ён казаў, што ну, вось, такія вось падзеі, калі ў краіне заціскаюць нейкія дэмакратычныя такія свабоды, могуць адбіцца тым чынам, што ну, шмат людзей просто папросту уедзе за мяжу, ну, бо вось тыя, што называюць айцішнікамі, да, людзі, яны заўсёды, ну, вольныя людзі, так сказаць, і яны не будуць жыць у нейкай краіне несвабоднай. Вось. Вось. І, скажем, Беларусь згубе не толькі вось гэты сектар эканомікі, але і вельмі скароцяцца інвестыцыі ў розныя такія сектары. Ну і застануцца самыя непрыбутковыя прадпрыемствы, вось, якія, дарэчы, і фінансуюцца з бюджэта. А бюджэта будзе ўсё меней. Ну, гэта просто мои такія невялікія разважанні. Так, вось тут цікавы сцяг ёсць з Че Гевара, яго ўжо бачылі аднойчы на пікеце, калі прыязджала Святлана Ціханоўская, Магілёў. Ну, зараз яшчэ раз паспрабуем даць каментар, можа, нехта забыў. Я пойду писать. Сейчас дойду до вашего центра. Сейчас я нормально. Прывітанне. Я не буду, я не это ж, косноязычный. Что ты, ну, кажи не, давай. Ну, просто хацелася запытаць, чаму ўсё ж такі Че Гевара? Ну, потому что Че Гевара заўсёды выступал за свободу, самое главное. Человек, который, не гледзячы на ягоныя, может быть, спрэчныя для погляды, камуністычныя, сацыялістычныя, ён все ж таки імкнуўся для таго, каб усе народы зямлі былі вольныя ад прыгнёту. Ну, а вось тое, што яму прыпісваюць розныя такія, ну, я не ведаю, ну, скажем так, злачынства нейкія, можа быць, як да гэтага можна адносіцца? Фальшивка, сделанная в Польше. Не, ну, калі серьезно, то, ну, Конечно, ён калі быў партызанам, то вайна ёсць вайна, там без ахвяраў не абыходзіцца. Але тое, што кажуць, што ён нібыта сам расстраляў 1200 чалавек, гэта лухта. Это нейкая, ну, просто прыдумка, немаведама, ці буржуазнай прапаганды, ці цяперашняй нейкай просто таталітарнай. Ясна, дзякуй вялікі. Вось такія меркаванні ёсць. Ну, дарэчы, як мы бачым, у бальшыні сваёй тут сцягі выключна такія нацыянальныя беларускія, бела-чырвона-белыя. На самом пачатку я паказваў, што быў маленькі сцяжок расійскі, але там жанчына з дзіцём адмовілася ад каментара. Ну і вось яшчэ мы бачым сцяг наш магілёўскі герб. Гэта наш гарадскі сцяг. Мы народ! Мы не овцы! Мы народ! Мы не овцы! Мы народ! Ну, думаю, што ўжо такая асноўная падзея адбылася. Хаця я яшчэ не ведаю, што, можа быць, нейкі мітынг зладзяць людзі і насупраць гарвыканкама, куды яны зараз і направляюцца. Так што мы пакуль што не будзем заканчивать трансляцию, продолжим. Тым больш гэта можна будзе потым пераглядзець. Вось я тут яшчэ паралельна і записываю, і можна будзе пабачыць после нейкі такой кампіляцыю відэа з больш такімі самымі цікавымі момантамі. Ну і яшчэ раз нагадаю, я Алесь Сабалеўскі і вяду трансляцыю на YouTube канал 6 ТВ Бай. Вось, калі вам цікава, калі вам падабаецца гэта, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Ну, хочу еще просто сказать, что я не профессийный журналист, я, скажем так, могилевский блогер. Вось таму могуць быць нейкія такія тэхнічныя нейкія накладкі. Вось, але, ну, што ёсць, то ёсць, як кажуць, да? Яшчэ раз дзякуй, што вы нас глядзіце, наш канал 6 ТВ Бай. Мы асвятляем все падзеі ў Магілёве як мага больш, ну, скажем так, глыбока, пашырана. Так что подписывайтесь на наш канал, заходите на наш сайт. Ну, як чуеце, вельмі актыўна такія ўсе мерапрыемствы, народныя гулянні, такія, скажем, народныя мітынгі падтрымліваюць аўтамабілісты. Ну, можа быць, пагажуся, што гэта можа быць не зусім прыемна жыхарам горада, якія жывуць у цэнтры. Ну, але ж все ж таки яшчэ раз скажу, калі людзі жывуць чвэрць стагоддзя у такой, ну, скажем так, несвабодзе, то все вось такія вось акцыі, все ж такія вось дні, яны выплёскиваюць наружу, ну, усё, што накопліваецца гадамі. Таму, можа быць, гэта і падавацца, ну, нечым такім занадта радыкальным. Ну, але, як бачым, гэта максімальна той радыкалізм, які прысутнічае вось на нашых такіх мірных акцыях. Яшчэ раз скажу, што ніхто не заклікае да гвалту. Лозунгі выключна за мір, за дружбу, як кажуць, як казалі раней. Людзі выходзяць з плакатамі, што мы адзіны народ. И свободно мы запьем. Мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ, мы белорусы с верой в сердцах. Даішнікі тут зноў, напэўна, некага хочуць спыняць, але схаваліся ў машыну. Что-то случилось, что-то не так, что-то сломалось у нас в головах. В душе очень пусто, надломана вера, кругом только боль любого размера, помойник закона. Свободы над головой. Где наша совесть? Неужто продали? Так, ну давайце мы запытаем, тут побач з намі Уладзімір Шанцаў, запытаем, наколькі была удалая вось гэты марш і гэты мітынг. Уладзімір Іванавіч, ну як вам адчуванне, ці дасяглі лі мэты вось гэтай акцыі? Да, мы даже добились даже большего, чем хотели. Милиция хотела нас вытеснить, но у нас, у хозяев города, получилось вытеснить их. И в дальнейшем, господа милиционеры, не предпринимайте больше таких попыток. Город принадлежит Могилеву, а вы служите жителям. Давайте так договоримся и будем вместе. Дзякую. Нагадаю, гэта быў каментар Уладзіміра Шанцава, старшыні Магілёўскай абласной суполкі Аб'яднанай грамадзянскай партыі, а таксама аднаго з удзельнікаў вось такога каардынацыйнага савета Магілёва і даверанай асобы Святланы Ціханоўскай. Ну, а мы пакуль ідзём у адваротным накірунку. Пакуль што мэта магілёўчан — гэта плошча насупраць гарвыканкама. Ну, паглядзім, можа, там таксама будзе нейкі мітынг, а можа, проста людзі ўжо ну, ці яшчэ раз паспрабуюць данесці вось свае гэтыя патрабаванні, якія былі агучаны перад гэтым на плошчы Славы. Ну, пакуль не адключаемся, пакуль будзем глядзець, што будзе адбывацца. Вось такія вось плакаты. «Не забудем, не простим». Гэта якраз тычыцца вось тых жорсткіх, вельмі гвалтоўных дзеянняў, якія ўчынілі сілавыя органы. Ну, нават цяжка іх назваць праваахоўнымі органамі, бо тут пра захаванне права неяк размова нават не ідзе, але было ўжывана супраць мірных пратэстоўцаў, супраць нават не пратэстоўцаў, проста мірных людзей. Такая гвалтоўная, вельмі моцная сіла, што нават былі ахвяры. Вось, вы бачылі, нават удзельнікі і Зладзілі такую хвіліну маўчання ў памяць гэтых ахвяраў. Ну, зноў людзі расцягнуліся на вельмі доўгі такі прамежак па вуліцам горада. Гэта Першамайская вуліца. Самы цэнтр горада. Ну, там быў цэнтр Ратушная плошча, як я ўжо казаў. Гэта такі гістарычны цэнтр. Ну, а гэта ўжо больш ужо сучасны цэнтр. І тут такі вялікі комплекс фантанаў, як бачыце. Ну і мы падыходзім зараз зноў к пляцоўцы насупраць гарвыканкама. Ну, вось там такія прыгожыя дзяўчыны. Ну, зусім іншы настрой у параўнанні з тым вось праўладным мітынгам, што я ўжо вам казаў. Я на ім папрысутнічаў недзе 10-15 хвілінаў, але, ну, шчыра кажучы, мяне на больш доўгі тэрмін не хапіла. Вось, бо, ну, там адчуваецца, што гэта был такая зыходзячая, як кажуць, натура. Людзі нейкага такога старога часу. Ну, ладно, гэта ўжо мои асабістыя меркаванні, не буду далей продолжать. Яшчэ раз нагадаю, я Алесь Сабалеўскі і вяду трансляцыю з вуліцы Магілёва. Это улица Першамайская. І тут сёння адбываецца такі марш вольных людзей, магілёўцаў. Это агульнанацыянальны марш, як вы ведаеце. Ён пачаўся ў 14 гадзін з плошчы Леніна, з плошчы каля гарвыканкама. І там міліцыя адцісніла народ з гэтай пляцоўкі. Ну, сутычкі такой нейкай не было, сілавой, просто міліцыя адцісніла, і людзі ўсё ж такі вырашылі не канфліктаваць і сышлі. І яны зладзілі вось такі марш, мір, паход па гораду, па цэнтральным вуліцам горада. Ну, а зараз, як вы бачыце, мы ўжо падыходзім да будынку гарвыканкама. Яшчэ раз нагадаю, тут насупраць гарвыканкама якраз і пачынались гэтыя ўсе нашы падзеі, звязаныя з выбарамі. Тут праходзілі пікеты па збору подпісаў. Сюды прыязджаў Сяргей Ціханоўскі, за што, дарэчы, за ўдзел вось той мітынг палічылі несанкцыянаваным. Вось пікеты па збору подпісам палічылі несанкцыянаваным мітынгам, акцыяй, і Сяргею Ціханоўскаму прысудзілі 15 сутак. Суд, дарэчы, быў тут у Магілёве, па сувязі, праз інтэрнэт, і можна было паназіраць, як гэта ўсё адбывалася. Ну, я бачу, што людзі не затрымліваюцца тут, а ідуць усё ж такі далей, зноў на плошчу Леніна, я так разумею. Народ вырашыў не спыняцца. І калона вяртаецца, я бачу, вяртаецца зноў на сваю зыходную кропку. Ну, нехта тут стаіць, але большыня пайшла наперад. Дарэчы, ну, нават не ведаю, назад, наперад. Зноў пайшла да той кропкі, адкуль і пачаўся гэты марш. Ну і мы паспяшаем. Не буду прерывать трансляцыю. Будзем глядзець, чым гэта скончыцца. Вось. Я нагадаю, ужо казаў, што ад пачатку міліцыя ўсё ж такі не дазволіла пікет, мітынг на плошчы Леніна, адцясніла з плошчы ўсіх, хто там сабраўся. Але там было значна менш народу, чым зараз. Ну там, можа быць, 1000, не болей. І некалькі дзесяткаў міліцыянераў проста ну, запатрабавалі, каб людзі сышлі. Яны такім ланцужком адцяснілі людзей, і тыя проста перайшлі дарогу і пайшлі маршам па гораду. Ну, спадзяюся, што вы не стаміліся назіраць. Ну, я, в принципе, не стаміўся. Тут такі ў Магілёве зараз святочны вельмі і вольны настрой. Гэта надае, ну, нейкія такія духоўныя сілы і дазваляе вось працаваць мне як журналісту, ну, досыць працяглы час. Ну, адбываецца такая падпітка энергетычная, вось такой пазітыўнай энергіі людзей. І, ну, гэта цяжка, конечно, праз экран тэлефона перадаць, праз камеру, ну, але ўсё ж такі, калі знаходзішся вось у гушчыні падзеяў, гэта вельмі адчуваецца. Ну, праязджаюць і машыны з нашымі сцягамі. Кіроўцы актыўна вельмі сігналяць і падтрымліваюць людзей, якія вось зладзілі такі марш. Зноў мы прайшліся уздоўж універмага нашага цэнтральнага. А вось гэта насупраць гістарычны будынак, які з'яўляецца ўжо доўгі час нашым гарадскім цэнтрам культуры. Ну, раней гэта быў дом культуры, зараз ён называецца цэнтр культуры. Ну, я яшчэ раз пакажу, вось, бачыце, там такія прыгожнікі. Это не аўтобус і не тралейбус, гэта электрабус. Ой, як-то ён правильно называется. Электробус. Это у нас таких по Могилеву бегает два электробуса, якіх нам падараваў Кітай. І яны досыць доўга ўжо, гады два, здаецца, бегаюць по маршруце тралейбуса і падзаряджаюцца на канцовых прыпынках. Так, вось тут зноў заклікі да прадстаўнікоў ДАІ, каб адпускалі аўтамабілі, якія затрымалі за сігналы. Паглядзім, чым тут скончыцца справа. Отпускай! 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 Пожалуйста, нам только что штраф дали за флаг. Он нас просто... За флаг дали? Просто висел, не стоял, ничего, на окошке просто висел. За гэта далі штраф. Да, и за это дали штраф. За штраф, за флаг. За флаг. Который Да, висел? Просто висел, не торчал, просто висел на окне. Висел у вас на окне внутри машины. Да. Я поняла, спасибо большое. А можно сфотографировать? Да. Сейчас, одну секунду. Ага, я поняла, сейчас одну секунду. Ну, бачыце, даішнікі штрафавалі людзей проста за тое, што нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг у іх вісеў проста за шклом, за ветравым шклом, і гэта палічылі парушэннем. Ну, вось я таксама думаю, гэта машыну спынілі за нейкае такое ж парушэнне. Магчыма, яны сігналілі. Скажыце, а за што вас спынілі? За сигнал. Мы не сигналили, но нам не На это есть у меня доказательства право, нет. товарищ. Они Да? говорят, вы сигналили, и все. И требуют документы в РОВД. Вы сигналили, но мы говорим, а мы не сигналили, дайте доказательства. У РОВД требуют документы. И забрали документы? Нет, не забрали. Не А даем, то не но забрали. они держат. Ну, вось калі людзі ішлі ў той бок, то яны аднаго такога кіроўцу вызвалілі. Скандалілі «Отпускай» і адпусцілі. Як вы думаеце, можа быць такое? Я не знаю. Я теперь вообще не понимаю, что это творится. Не ехать нельзя, не идти нельзя. Это что за дела? Мы сразу ехали, сразу четверо на нас, и все тут. Дзякую. Ну, вось тут, ну, вот такія ўжо нейкія. Гэта ўжо занадта, я лічу. Так, ну, прадстаўнікі ДАІ зайшлі. Але машына пакуль застаецца. Ну, кіроўца казаў, што дакументы пакуль не забіралі. Тут падыходзіць астатняя частка людзей. Я думаю, што тут можа быць такі міні-мітынг у падтрымку кіроўца. Ну, фактычна, вось гэта. Подскажите, у вас не было пакуль проблем со стягом, что вы ездите с таким стягом? У нас появились проблемы, как только Мы ехали возле Могилевского ГАИ с этим флагом, с нашим бело-красно-белым. И что было? Нас остановили сотрудники ГАИ и отправили водителя для проверки документов к себе в машину. Дали нейкі штраф? Я не знаю, водителя сейчас со мной нет, он Пока нет. находится у инспекторов ГАИ. А, то бок ён пайшоў разбірацца. Да, все верно. Жыве Беларусь! Ну, вось бачыце. Яшчэ аднаго кіроўцу забралі. Вось за такі сцяг. Але тут сцяг ужо такі быў сапраўдны. Ну, вось яшчэ машына паехала. Так, ну, частка людзей пайшла далей. Частка яшчэ пакуль застаецца тут. Закрыли переход, да? Ну, вось людзі падтрымліваюць затрыманых кіроўцаў, але прадстаўнікі ДАІ некуды сышлі. Нешта я не разумею, што людзі, ну, пайшлі то туды, то сюды. Ну, я яшчэ раз нагадаю, тут нейкай такой каардынацыі няма. Магчыма, там перакрыта пераход. Ну, давайце пройдзем, паглядзім, што там адбываецца зараз на плошчы Леніна. І чаму людзі не пайшлі далей. Ну, я яшчэ раз нагадаю, што каардынацыі дужа ніякай няма, людзі самаарганізуюцца, таму вось адбываюцца такія трошкі непаразуменні з планамі, куды, чаму ісці. Ну, але ж гэта вынік вось таго, што ў нас фактычна няма нейкай апазіцыі, скажем так, моцнай, арганізаванай, бо все гэтыя гады адбываўся такі вельмі вялікі ціск на людзей апазіцыйных поглядаў, і зараз вельмі цяжка. Ну, а калі няма арганізаванай сілы нейкай, то могуць адбывацца всякія розныя непрыемнасці. Неарганізаваны натоўп можа пайсці і, ну, скажем так, не зусім у правільным накірунку. Ну, а тут мы бачым, на плошчу не пускаюць праз падземны пераход, просто люди просто, як кажуць, вось, рассеялись. Ну, і таму, напэўна, ну, тыя, хто з арганізатараў з нейкіх прысутнічалі, яны просто вырашылі пайсці зноў на пляцоўку каля атрыума. Ну што ж, паходзім трошкі, як кажуць, журналісты ногі кормяць. Хоць я разумею, што назіраць просто вось такую карцінку з вуліцы, ну, не вельмі цікава. Вот тоже снимите хорошо, зафиксировано. Ну, если там людей так само здымаюць на камеру, хто падыходзіць. Ну, якія наступствы гэтага будуць, пакуль невядома. Яшчэ раз хочу адзначыць, што калі людзі збірались на плошчы Леніна, вось адкуль мы зараз адыходзім, адпаведна, Прадстаўнік гэтых сілавых органаў казаў, што ваше мерапрыемства не санкцыянавана, незаконна, і вы можете быць пакаранымі па адміністрацыйным артыкуле за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях. Але частка людзей вось усё ж такі, як бачым, ідзе ўсё ж такі у бок плошчы Леніна. Ну што, пакуль нічога не чутно? Не пропало пока что не знаем. Алло. Так, ну што ж, тут пакуль не зразумела, што будзе з гэтымі кіроўцамі, якіх затрымалі. Машыны стаяць, кіроўцы чакаюць, людзі пакуль што пакінулі іх без такой заўважнай падтрымкі. Ну, вось мы падыдзем бліжэй да міліцэйскай машыны. Ну, я так, што там сядзіць кіроўца, на якога, магчыма, выпісваюць пратакол. Ну, людзі пакуль што адышлі ў бок. Склонили. Ой. Ну, от не ведаю, у які бок. А, не, усё ж такі людзі вырашылі рушыць зноў такі ад плошчы Леніна. Вось я бачу частку калоны. Ну, трошкі пачакаем, пакуль выпусцяць кіроўца. Калі выпусцяць. Ага, вось ён выходзіць. Ну, гэта вось тая калона з даўгім бела-чырвоным-белым сцягам. Ну, давайце мы падыдзем бліжэй. Запытаем, што адбылося. А, добры дзень. А мы ў прамым эфіры 6 ТВ Бай. Вас затрымалі, я так бачу, за... Остановили за техосмотр. Нет техосмотра. То есть, а вы былі са сцягам? Да. І вось, ну, дачапіліся менавіта за тое, што няма тэхагляду, да? Да. Ну, а вы самі не думалі, што вось могуць спыніць? Вось... Думал, думал. Вы ўсё ж такі вырашылі? Ну да, вырашыў. Ну, не жалееце? Нет, выразил свою гражданскую позицию. Дзякую. А што абяцаюць, які штраф? Ну, До техосмотра, я не знаю, какой там штраф. Сейчас увижу протокол. Ладна, дзякуй, поспехаў вам. Ну, вось, мы бачым, на жаль, у кіроўцы не было тэхагляду. Извините, а вы засняли то, что вот человек оформляют за флаг? Это что? Ну, на самай справе яго за тэхагляд, за адсутнасць тэхагляду. Ну, это повод. Ну, гэта да, я разумею, але ж, ну, фармальна, на жаль, у нас знойдуць да чаго прычапіцца, чаму спыніць, зразумела, чаму спыняюць, але, ну, на жаль, такая сітуацыя тут, скажам так, неадназначная. Ну, проста хачу сказаць, што шмат людзей, ну, нейкім такім таксама выказваюць такую нязгоду вось з тымі правіламі, калі ў нас і уключаны падаткі, так званы акцыз на паліва, і плюс яшчэ людзей, аўтаўладальнікаў, прымушаюць плаціць іншыя зборы, прычым досыць вялікія. Ну, гэта ўжо, скажам так, праблема трошкі іншага плана. А мы зараз працягваем трансляцыю з вуліцы Магілёва, гэта Першамайская вуліца. Я Алесь Сабалеўскі, вяду трансляцыю на YouTube-канал нашага магілёўскага рэгіянальнага выдання 6 Бай. Я яшчэ раз заклікаю не толькі ставіць лайкі і падабайкі, але і падпісвацца на наш канал, бо гэта дае магчымасць нам хоць нейкім чынам ну, манетызаваць нашу вось такую дзейнасць незалежнай журналістыкі і хоць неяк самафінансавацца. Маладзёны зноў пайшлі з такім доўгім сцягам. Яны, я так разумею, пайшлі па колу. Арыгінальны такі, конечно, падыход. Ну, я думаю, теперь люди будут тут целый вечер ходить до вечера, дакладней, з такімі сцягамі. Ну, але чым гэта ўсё закончыцца, з чаго пачнецца ўжо панядзелак. Цалкам верагодна, што людзей здымалі на камеру, як мы бачым, калі вось гэтай, ну, з пункту гледжання уладаў несанкцыянаваную акцыю разганялі і казалі, што яна незаконная, цалкам верагодна, што могуць быць наступствы для тых людзей, хто патрапіў на камеру. Магчыма, могуць быць штрафы, магчыма, суткі. Бо, як мы чулі, былы кіраўнік дзяржавы, які пакуль што застаецца на сваім месцы, ён заклікаў вельмі жорстка абыходзіцца з такімі людзьмі, ну, але мы пабачым, чым гэта скончыцца. Пакуль што людзі вось так гуляюць па горадзе. Вось, як бачым, цэлымі сем'ямі. Не, усё ж тут ніхто ніякіх мітынгаў не ладзіць. Людзі проста ходзяць па колу. Ну, што ж, сябры, давайце, напэўна, я буду ўжо сканчаць наш эфір. Я думаю, што ўжо такога нічога тут у нас не адбудзецца. Людзі яшчэ паходзяць туды-сюды. І я не думаю, што будуць нейкія затрыманні менавіта зараз, ці нейкія такія наступствы іншыя. Але людзі паказалі, што яны досыць вялікая сіла. Ну, магчыма, вось гэты зварот, які агучвалі, калі вы чулі там на плошчы Славы, яны, прадстаўнікі вось гэтага народа, наш, так скажем, ну, не аргкамітэт, а нейкі такі камітэт народнага руху Магілёва занясе да ўладаў. Ну і будзем чакаць, ці адкажуць, ці зноў таксама не адкажуць, але, ну, паглядзім, карацей. Вось пляцоўка насупраць гарвыканкама, як бачыце, пустая. Людзі зноў пайшлі да плошчы Леніна, куды іх зноў не пускаюць. Ну, яшчэ раз дзякую за ўвагу. Падпісвайцеся на наш канал. З вамі быў Алесь Сабалеўскі. Да пабачэння. Дзякую.